Евангелие паводле Яна. Езус выйшаў з Самарыі і пайшоў у Галілею, бо сам Езус сведчыў, што прарок не мае пашаны на сваёй бацькаўшчыне. Калі ж прыйшлі ў Галілею, то галілейцы прынялі яго, убачыўшы ўсё, што ён зрабіў у Єрусаліме на свята, бо і яны хадзілі на свята. Так Езус зноў прыйшоў у Кану Галілейскую, дзе перамяніў ваду ў віно. І быў адзін прыдворны, у якога хварэў сын у Кафарнауме. Пачуўшы, што Езус прыбывае з Юдэі ў Галілею, ён пайшоў да яго і прасіў прыйсці і вылечыць ягонага сына, які паміраў. Езус жа сказаў яму: «Калі не ўбачыце знакаў і цудаў, не паверыце». Прыдворны кажа яму: «Пане, прыйдзі, пакуль не памерла дзіця маё». Езус адказаў яму: «Ідзі, сын твой жывы». Чалавек паверыў слову, якое сказаў яму Езус, і пайшоў. Калі быў яшчэ ў дарозе, слугі ягоныя сустрэлі яго і сказалі, што сын яго жыве. Тады распытваў іх, у якую гадзіну яму палепшала. Яму сказалі: «Учора о 7 гадзіне гарачка пакінула яго». Тады бацька зразумеў, што гэта была тая самая гадзіна, калі Езус сказаў яму: «Жыве сын твой». І паверыў ён сам і ўвесь дом ягоны. Гэта быў другі знак, які ўчыніў Езус, калі прыйшоў з Юдэі ў Галілею.